я мудренна, не увзнясь полена. Голая дриня, каже господиня, треба йти до пана, працювати старанно. Моєм дасть лупіни, моякої древніни, піч тоді запалим, яди наварим. Далей у доку знойдзе, і там адляжыцца. Навошта таміцца, бо праца ёсць праца, там трэба ўпрагацца. А ўдоваў хапае, прымака міняе. Адна трапляе, другая хапае, а ён усё спявае, сумлення не мае. Той лысы, вылізаўшы місы, бавіцца на печы, грэе свае плечы, марыць пра каўбасы, не ідзе да працы. Кажа яму дрэнна, не ўзняць палена. Хавая дрыня, кажа гаспадыня, трэба ісці да пана, працаваць старанна. Мо ён дасць лупіны, мо якой драўніны, піч тады запалім, ды яды наварым. Прымака не пойдзе, далей у доўку знойдзе, і там адляжыцца. Навошта таміцца, бо праца ёсць праца, там трэба ўпрагацца. А ўдоваў хапае, прымака міняе. Адна прайгане, другая хапае, а ён усё спявае, сумлення не мае. Прымака той лысы, вылізаўшы місы, бавіцца на печы, грэе свае плечы, марыць пра каўбасы, не ідзе да працы. Кажа яму дрэнна, не ўзняць палена. Голая дриня, кажа гаспадыня, трэба ісці да пана, працаваць старанна. Мо ён дасць лупіны, мо якой драўніны, піч тады запалім, ды яды наварым. Ды яды наварым. Прымака не пойдзе, далей у доўку знойдзе, і там адляжыцца. Навошта таміцца, бо праца ёсць праца, там трэба ўпрагацца. А ўдоваў хапае, прымака міняе. Адна прайгае, другая хапае, а ён усё спявае, сумлення не мае. Прымака не пойдзе, далей у доўку знойдзе, і там адляжыцца. Навошта таміцца, бо праца ёсць праца, там трэба ўпрагацца. А ўдоваў хапае, прымака міняе.